Сябры, усім прывітанне. Шмат пытанняў з нагоды стварэння БДК. Таксама пра нас ужо напісала большасць апазіцыйных беларускіх ЗМІ. Інфармацыі будзе больш, але яна будзе пазней. Цяпер толькі скажу, што прычынай стварэння БДК перш-наперш стала нязгода з тым, што беларускіх ваяроў спрабуюць палітызаваць. Вайна цяпер тут, ва ўкраіне, мы бачым яе сваімі вачыма. Перамога ў гэтай вайне для беларускага добраахвотніцкага корпуса гэта самы галоўны прыярытэт. Ад імя корпуса казаць буду я на яго афіцыйным рэсурсе. Мы толькі цяпер пачалі фарміраваць штаб і прэс-цэнтр, як неабходнасць звязаную з ростам нашага падраздзялення. Па пытанням інтэрв'ю і каментарам звяртайцеся ў бот звяротнай сувязі. Пытання пра ўступ новабранцаў пакуль не разглядаем. Мы на перадавой і цяпер працуем толькі з пераходам на нас тых, хто ўжо мае баявы досвед і добрую рэпутацыю на фронце. Пра усялікія змены будзем паведамляць на нашых афіцыйных старонках. Беларусь перадусім.